Жыллёвае пытанне актуальнае заўсёды, і атрыманне ўласнага жылля адзін з асноўных прыярытэтаў любога чалавека. Набыць або пабудаваць жыллё цяпер не так складана, як было раней, і калі не хапае ўласных сродкаў, то можна дапамагчы крэдытаваннем. Больш падрабязна пра тое, як набыць або пабудаваць уласнае жыллё ў ільготны крэдыт, у тым ліку шматдзетным сем'ям, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. Права на атрыманне льготнага крэдыту на будаўніцтва, рэканструкцыю і набыццё жылля маюць некаторыя катэгорыі грамадзян. Сярод іх, напрыклад, малазабяспечаныя грамадзяне, шматдзетныя сем'і, дзеці-сіроты і іншыя. Падставай для выдачы крэдыту застаецца зацверджанне такіх катэгорый грамадзян у спісах на атрыманне імі льготных крэдытаў. Пытаннем жа ўключэння ў спісы займаюцца выканаўчыя і распарадчыя органы. Льготныя крэдыты ў першую чаргу накіраваны на паляпшэнне жыллёвых умоў грамадзян, у тым ліку маладых і шматдзетных семьев. Для опошних пытание набыцця жилья стоит особливо востро. Максимальный срок, на который предоставляются льготные кредиты, не должен превышать 40 лет. С уплатой процентов в размере 1% годовых. Норматив общей площади строящегося жилого помещения на каждого члена семьи составляет 20 квадратных метров. Льготные кредиты предоставляются в соответствии со списками, утвержденными Шкловским районным исполнительным комитетом. Также многодетным семьям оказывается финансовая помощь погашения задолженности по льготным кредитам в размере 75% от остатка задолженности по льготному кредиту при наличии 3 несовершеннолетних детей, при наличии 4 несовершеннолетних детей в размере 100% от остатка задолженности по льготному кредиту. Калі ў шматдзетнай сям'і адзін з бацькоў атрымлівае дзіцячую дапамогу, то на гэты перыяд ёй прадастаўляецца адтэрміноўка ў пагашэнні льготнага крэдыту, уключаючы працэнты за карыстанне ім. Па пытаннях, звязаных з уключэннем у спісы на атрыманне льготнага крэдыту, жадаючыя могуць звярнуцца ў Шклоўскі райвыканкам, а за яго атрыманнем у сектар крэдытавання насельніцтва Беларусьбанка.